Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. Вас вітає автор і ведучий передачі у Гомельському обласному радіо 80 Михаил Волсов. Кожна наша зустріча в ефірі – це невеликий екскурс у історію обласного радіо, у минуле нашої Гомельщини. У одной из передач я говорил, что на початку 80-х годов у нас было 6 тематичных редакций. Сярод их и редакция молодежных передач. Про ее наша сегодняшняя розмова. Передачі виходили раз на тиждень по вторку. І завжди знаходили свого слухача. Передачі визначалися разностайністю жанрів, діловим і в той же час нейким узнеслым настроєм. З тогочасним редактором молодежних передач Тамарою Беліцькою ми працювали, правда, у різних редакціях, однак знаходилися в одному покої. Я назирав, з яким молодим запалом, рупністю рихтувала передачі молода радіожурналістка. Яшчэ да эфіру часта яна давала пачытаць рукапіс, асабліва калі гэта была радыёзамалёўка або нарыс пра маладых людзей працы. З тае пары цякло нямала вады. І вось я запрасіў Тамару ў студыю, каб нагадаць, як пачынаўся яе шлях у радыёжурналістыку. Калі прыехала ўпершыню сюды на практыку і памятаю вельмі добра свае першыя ўражанні і пачуцці. Я ў горад, можна сказаць, полюбіла з першага позірку. А калі пераступіла парог камітэта па радыёвяшчанню, то мне нават здалося тады, што я прыйшла ў сваю родную сям'ю, таму што тут былі такія ўсе шчырыя, адкрытыя людзі, якія адкрытым пачуццём прымалі цябе і звярталіся да цябе, нейкую рабілі на цябе стаўку, нічага чакалі, і мне гэта вельмі падабалася. І вам даручылі рэдакцыю маладзёжных перадач. Так здарылася, што я 2 гады запар сюды прыязджала на практыку, а потым уже на 3-й раз уже мяне афіцыйна запрасілі сюды на працу. Это былы старшыня камітэта па радыёвяшчанню, тэлебачанню Фёдор Миколаевич Никифоров і галоўны рэдактар абласнога радыё Іван Мікітавіч Гарбачоў. І я вельмі удзячна гэтым людзям па сённяшні дзень за тое, што яны мне казалі такі высокі давер, бо я лічу, што гэта было для мяне такі вялікі аванс выпускніцы Белдзяржуніверсітэта даверыць узначаліць маладзёжную рэдакцыю, займацца маладзёжнай тэматыкай. Гэта было мне вельмі па душы, таму што я тады была сама яшчэ маладая, гэта былі мае такія інтарэсы паўсядзённыя, мне шмат чаго цікавала ў маладзёжным жыцці, я шмат чаго ведала, і мне гэта хацелася данесці да свайго радыёслухача. Перадача, якую я тады займалася, это называлася «Крочыць маладосць». Потым мы перайменавалі разам з Вячаславам Цюкшай, які тут шмат гадоў працаваў на радыё і быў маім адным з першых настаўнікаў. Назвалі яе «Маладзёжная хваля». У ёй гэтай абласной перадачы для моладзі мы імкнуліся адлюстроўваць жыццё моладзі нашай Гомельшчыны, нашай вобласці. Тады ў пачатку 80-х гадоў было вельмі папулярны такі модны накірунак сярод моладзі, як стварэнне камсамольска-маладзёжных калектываў у самых розных галінах. І мяне ніхто не вымушаў, дарэчы. Я сама брала рэпарцёр, тады вагой быў 6 кілаграмаў, вешала яго сабе на плячо, купляла білет на грамадскі транспарт, любіла ездзіць у глыбінку беларускага палеся, ў Жыткавіцкі раён, туды бліжэй да сваёй бацькаўшчыны, да Меншчыны, у Петрыкаўскі раён, Калінкавіцкі, Хонецкі, Лейчыцкі. Больш за ўсё мне прыходзілася расказваць пра маладых спецыялістаў сваёй справы, працаўнікоў. Гэта такія вядомыя імёны, якія тады грымелі на ўсю вобласць і рэспубліку, і нават на ўвесь былы Савецкі Саюз, як Владимир Кашперка, механізатар Саваса Старалічава Хонецкага раёна, ён і лаўрэат прэміі Ленінскага камсамола, адзін з дэлегатаў з'ездаў Усесаюзна-Ленінскага камсамола, Васілій Меншчык, вядомы механізатар беларускага палеся, які таксама працаваў на радзіме майго любімага беларускага пісьменніка Івана Мележа. Это Константин Хлебцоў, аператар машыннага даення племзавода Насовіча Добружскага раёна, і многія іншыя, вядома ж, людзі, якія стваралі не толькі матэрыяльныя, але і духоўныя каштоўнасці. Мне прыцягвалі перш за ўсё людзі моцныя, моцнага характару, якія незалежна ад абставін, якія складаліся ў іх жыцці, незалежна ад сітуацыі, заўсёды заставаліся людзьмі. І вось мне гэта хацелася расказаць сваім радыёслухачам, каб яны заўважылі, што побач з імі жывуць такія незвычайныя, якія цікавыя асобы.
Вось і ўзнікла пытанне, як склаўся далейшы лёс гэтых самых цікавых асоб. Вядома, з усімі звязацца немагчыма. А вось з Канстанцінам Хлябцовым з Насовіч тэлефонная сувязь адбылася. Былы дэлегат 2 камсамольскіх з'ездаў Беларусі, дэпутат Верховнага Савета СССР апошняга склікання, сказаў, што за прайшоўшы час вырас і атрымаў вышэйшую адукацыю сын Руслан, працуе ў Гомелі. Ужо мінула 20 гадоў, як сам Канстанцін Александрович носіць званне Героя сацыялістычнай працы, беражліва захоўвае свае 2 ордэны Леніна, знак пашаны і іншыя ўзнагароды. Усе яны ад знака працы ў жывёлагадоўлі, якой аддадзена каля 30 гадоў. Дарэчы, ранейшы рэкорд яго звяна 7749 кілаграмаў надоенага малака ад каровы за год пакуль у гаспадарцы не пабіты. А сам Канстанцін Хлябцоў апошнія 4 гады працуе галоўным заатэхнікам у сваёй вёсцы. Наперадзе ў яго новыя планы, новыя гарызонты жыцця. І не толькі колішнім героям перадач радыё, а ўсім вам, шаноўныя слухачы, я, журналіст Михаил Болсон, жадаю новых поспехаў у штодзённых справах. Чакаем вашых водгукаў, прапаноў. Пішыце 246 050, Гомель, Пушкіна 8, або тэлефануйце 77 61 16. До новых сустрэч в эфире. Гомельскому областному радио 80 год.